15 гадоў прайшло з дня перамогі. А як выйду ў двор, усіх хлапчукоў тых успамінаю. 20 гадоў пройдзе, 40. Але я, калі буду жывая... Мама, а что ты так задумалася? Ой, Петя, адкуль ты, милое дитя? Гуляў футбол. Футбол. Ці дачакаюся я іншага адказу. Ну, напрыклад, чытаў кніжку. Ну, твоя команда хоць выйграла? Проиграла. Таму што суддзю Валік Гняткоў. Ён не любіць мяне. За што? За тое, што я не люблю яго. Лагічна. Любоў бывае і без узаемнасці, але на нянавісць заўсёды адказваюць узаемнасцю. Аднак, пра спачуванне і любоў. Надзея Емельяновна захварэла. Якая? Ну, з той кватэры на першым паверсе. Яна, калі размаўляе з дзецьмі, плача. Ты ж ведаеш, дачка яе на вайне загінула. Таму я цябе да яе раней не пасылала. Але сёння безвыходнае становішча. Што трэба зрабіць? Вось грошы, рэцэпт, купіш лякарства і занесеш ёй. Я ў паліклініцы. Можна выконваць? Пачакай. Можна. Толькі не надумай па дарозе яшчэ раз гуляць у футбол. Добра, мам. Слухай, з Надзеяй Емельяновнай гавары весела, пра што-нибудь прыемнае, радаснае. Добра, зразумеў? мам, добра, ага. Ну, бежы. 12 дом Мое шанаванне, паважаная Ніна Васильевна. А, гэта вы, Гняткоў? Я тут, між іншым, пачуў вашу размову, паважаная Ніна Васильевна. Так. А вы ведаеце, як называюць вашу кватэру? Цікава, як? А яе называюць, Ніна Васильевна, бюро добрых паслуг. А, ну гэта не крыўдна, не крыўдна. Эх, Ніна Васильевна, гляджу я на вас, жывяце вы на знос, а тыя дзеля каго не шкадуеце сябе? Ці захочуць памагчы вам пры якой-небудзь жыццёвай аварыі, так сказаць? Бо урачы, я здагадваюся, не толькі лечаць, але і самі калі-нікалі хварэюць. Так, здараецца, на жаль. Ай-яй-яй-яй, як вы падобныя на свайго брата. Ён таксама быў мяккі, таксама быў слабахарактарны чалавек. А чаму? Таму што не ўмеў сказаць «не». Не ўмеў. А я ведаю, я вучыўся з ім у адным класе. Так. Што? Мой брат Андрэй Дабравольскі не ўмеў гаварыць «не»? Мой брат? Дык вось, са сваім слабым характарам ён падняўся насустрач фашысцкаму танку. Вам не даводзілася гэтага рабіць, Гняткоў? Я зусім не хацеў. Вось таму фашысту ён сказаў «не». А навошта ж адточваць гэта слова на сумленных людзях, Гняткоў? Любимая Таня, дорогая Танечка, подпісаў няма. Сарамлівыя былі хлапчукі, хорошие. Иду. Это я, Надзея Емельяновна. Гняткоў, заходь. Дякуй. Добрый дзень у хату.
Ну, дякую, что не забываешь меня. Дякую. А что, Таню мою, помнишь? Кахаў я вашу Таню. Кахаў. И авторы всех этих писем, записок так само кахали. Можа, і кахалі, але адрас ваш забылі. И я не хотела бы их попракать. Не-не-не. Те мало что здарается. Здараецца, Надзея Емельяновна, одно. Забылі. Вось і всё. Ну, тым даражэй, Вадим, что ты... Ай, не трэба, хіба ж за гэта дзякуюць. Лекарства я не прынёс, Надзея Емельяновна, іх па маіх звестках, па маіх дакладных звестках даставіць сын Ніны Васильевны, ну, той з бюро добрых паслуг. Ось, бачыце, і яна помніць. Помніць, хоць у асноўным, на жаль, ваша праўда. Чалавецтва можна назваць няпамятлівым і няўдзячным. О, калі ласка. Добрый день. Я ж гаварыў, ты ж і Петя. Вось, принес. Ой, Петя, гэта ўсё мне. Усё вам. Ну, навошта? Будете прымаць, запивать водой. Ну, добра, Надзея Емельяновна, пакідаю вас сам-насам з прадстаўніком бюро добрых паслуг. І з гэтымі пасланнямі... Што зробіш? Словы не заўсёды нараджаюць учынкі. Пайду я, Надзея Емельяновна, пайду. Всяго Да добрага. пабачэння. Всяго добрага. Гняткоў мае права на гэты папрок. Ой, сколькі гадоў прайшло, а не забывае мяне. І сяброў у бядзе не пакінуў. Это я ведаю ад яго про одну фронтовую ночь. Якую ночь? Ну, это ён сам расскажа табе. А что, Петя, на улице холодно, а? Что вы? Тепло? Ну, а я змерзла. Сёння цудоўная погода. И выгляд у вас лепшы, чым раней. Вечером до вас прыйдзе мама. А ў доме ремонт збіраюцца рабіць. Ой, колькі пісем. Это ўсё калісьці Тані пісалі. Ось сяджу, перачытваю. Яе так любілі? Тут звычайныя прызнанні, клятвы, а галоўныя пісьмы я хаваю. Вось, напрыклад, гэтыя трое. Абяцалі дзеля яе усім на свеце ахвяраваць. Ці помняць цяпер? Помняць? Гэтыя помняць. І астатнія, думаю, не, я ўпэўнены. Мне хацелася б даведацца, хто яны, гэтыя былыя хлапчукі. А вы их не ведаеце? Пісьмы ж, без подпісаў. Я знайду іх. Ну, ты... Не верыце? Адшукаю усіх трох. Якім чынам, Петя? Школы, у якой яны вучыліся, цяпер няма. Яе знеслі. Значыць, ні разу не прыходзілі? Да каго прыходзіць? Да вас. Навошта я ім патрэбная? Вадим Гняткоў сказаў, стукаюцца ў дзверы, калі ёсць патрэба. Выходзіць, ён праўду гаворыць. Значыць, яны у іншыя гарады пераехалі, перамянілі адрасы, вось і ўсё. А я адшукаю. Дайце мне пісьмы, і я... А ты іх не згубіш? Я? Ну, на, возьми.
І яшчэ вось гэту запіску. Можна выконваць? Што? Я так у таты пытаўся, калі ён быў жывы. Прывітанне, Гнятков. Прывітанне. Что, разгуливаешь по пустым футбольном поле? Подобается быть судьей? Ну, признайся, признайся. От тебя залежать, тебе подпорядковываются. Загадываешь, покрикиваешь. Приемно тебе, не так? А тебе подобається по чужих квартирах тягатися? Бюро добрих послуг. Ой, не А могу. ты бюро яких послуг? Я наогул послугами не займаюся. Не гипнотизуй ты меня своим завышгодинником. Что там на им умещается? Барометр, секундомер. І яшчэ сёе тое. А тебе только из-за годинника и трымают судьей. А бинокль? Ой, ой, який твої маленький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ты переверни, и я буду великий. Великий. Навошта табе быть великим? Ты мне и маленький подобаешься. Быццам сам от гэтага вырастаешь, так? Я тебя могу наогул вывести с поля. А ну поспробуй. Ага. Ну поспробуй. Поспробую. Назирать за матчами у тэатральны бінокль. На дурняў гэта робіць уражанне. А ты чым хочешь зрабіць уражанне? Милосердный брат. Да ты хлопчик на побягушках. Ты что говоришь? Надія Емельяновна хворая. А табе невядома, ці што? У яе дачка на вайне загінула. Хворая? Пробач, у апошніх паведамленнях не сказали. Пусти ты мяне лучше. Дачка я загинула не на войне. Вось. Як? Не на вайне. Так, не на войне. И не на земле. И не на поветры. И не на море. А дзе ж? Поміж небом и землей. Дзе яна загінула? Гавары. Я ж сказал, поміж небом и землей. На даху. На якім даху? До нашего дома. Ты ведаеш. Откуль? Ты нас с моим батьком училась, Вась, откуль? Старый клен, старый клен, старый клен, стать. Мама! А, что ты тут готуешь? Всього тільки обід. А ти думав, рихтую дисертацію? Що здарилося? Ти вельми узбуджений. Поговорил с Валиком Гнятковым. О, моцно дзеючы раздражняльник. Ён сказал, Так. что Таня Ткачук загинула не на войне, а на даху. На даху таксама была вайна. У тую ноч на даху была вайна. У якім сэнсе? Таня скидывала запальныя бомбы і яе самую скінула. Узрыўной хваляй. Калі б не яна, мы з Валікавым бацькам задыхнуліся б у бомбасховішчы. 2 суседнія дамы згарэлі дашчэнту. Зараз на іх месцы сквер. А Валик ехидничал. Мо вернуться и умазать ему як след.
можна выконваць. Не трэба, сынок. Перамажы яго мірнымі сродкамі. Ненавижу войну. Мама, ты сказала у тую ноч. І Надзея Емельяновна успамінала пра нейкую фронтавую ноч, але пра іншую, пра якую Гняткоў старэйшы ёй расказваў. Ён тады, сказала, Надзея Емельяновна не пакінуў сяброў у бядзе. Адным з тых сяброў быў твой бацька. Тата? Былі яшчэ двое. Аднакласнікі бацькі і Гняткова. Все чацвёра пайшлі на фронт адразу пасля таго, як загінула Таня. Дакладней, пайшлі 5. Але брата майго Андрэя ў тую фронтавую ноч ужо не было. Ён раней загінуў. Падняўся насустрач танку. Пайшлі адразу пасля Танінай гібелі? Усе 5? Чаму, мама? Усе 5 былі ў яе закаханыя. І тата? І ён таксама. А як жа ты? Я з'явілася ў яго жыцці потым. Пасля ўжо, калі ён вярнуўся з фронту. Яго, як ты ведаеш, кантузіла, засыпала зямлёй. Якраз у тую ноч, пра якую расказваў Гняткоў. Бацька нічога не памятаў. Ён часта паўтараў: хацеў бы я ведаць, дакладна ведаць, што ж здарылася у тую ноч. Хлопцы, Дима, Саша. Хлопцы, мы ж пропали. Вы чуете, мы пропали. Пропали. Мы пропали. Ды супакойся ты. Наш адчай заўсёды больш безвыходны, чым прычыны, якія яго выклікалі. Папярэджваў вялікі філосаф. Философ. А где яны, твои великие? Где яны, твои великие? Як яны допустили ўсё гэта? Да супакойся ты, Вадим. Вадим, у нас ёсць радасці. Радости. Супакойся. Супакойся. Пробач, Вадим. Супакойся, я тлумачу. Мы откопали Алексея, Алёшу. Яго засыпала зямлёй і кантузіла, а ўсё ж откопали, гэта раз. Цяпер мы з Дімам прынясём яго сюды, гэта 2. Ну і нарэшце знайшлі казачную хатку, гэта 3. Вадим, я прашу тебя, не хвалюйся. Дима знойдзе выйсце. Знойдзе і дарогу. Ну ты ж памятаеш, яго не дарма ў школе Пржавальскім звалі Амуцынам. Подойди от меня. Школа. Калі гэта было, школа. Андрей Добровольский загінуў. І мы з вами таксама загінем. Никак. Вы разумееце, мы загінем і ў акружэнні. У варожым акружэнні. Так. Усё сапраўды вельмі складана. Але мы павінны напружыць розум і волю. Розум і волю, разумееш? Пайшлі, Саша. Что? А ты, Вадим, заставайся тут. Лічы сябе на пасту. У выпадку чаго папярэджвай. Абавязкова. Разумеў? Чакайце. А як? Як папярэджваць, як? Кракні качкай. Качкай кракні, мы пачуем. Тлумачу. Вадим, слухай уважліва. Тут на балоце качки, разумеешь? Качки. Кракни качкой. Пошли, Дима. Так. А я не умею кракать. Хлопцы, я не умею кракать. Это ты. Это ты, сябра жывёл и птушек, ты. Что робить? Боже мой, что робить?
Навошта я пайшоў тады да Кацярыны Ільінічны з гэтай дурной споведдзю? Ты можаш пазбыцца сваёй страшнай віны перад Таняй і павінен. Пазбыцца! А як? Як я пазбудуся гэтым жахам? Сваім жыццём. Крывёю. Уласнай крывёю. А што ёй маё жыццё і мая кроў? Яна мне патрэбная. Яна патрэбная мне, аднаму мне. Толькі мне. Вось у гэтых акулярах магло быць маё выратаванне. А я, ідыёт, расчуліўся. Кацярыну Ільінічну паслухаў. Блізарукасць сваю мог скарыстаць, а пайшоў да яе. Дурань! Вось у чым была моя блізарукасць. Вось у чым. Что это? Где это? Это ж зусім блізка. Амаль за дзвярыма. Трэба ратавацца. Уцякаць трэба. Праз вакно. Ну вось мы і дайшлі. Здаецца, ўсё ў парадку. Чаму ты думаеш, што ўсё ў парадку? Ну чаму? Тлумачу. Сігналу трывогі не было. Так. Вадзім жа ж не кракнуў кашкай. Цішэй. Што гэта? У хатцы ворагі. Фрыцы. Што ж з Вадзімам? Напэўна, схапілі. Колькі ж іх там? Што рабіць? Не кідаць жа Алёшу. Але і Вадзіма пакідаць нельга. Ну падумай, Дзіма. Падумай. Ты што-небудзь прыдумаеш. Так. Прыдумаў. Ну? Што? Паклічу іх. Як паклічу на дапамогу? Каму на дапамогу? Нам. Як? Па-нямецку. Што? Ой, Дзімка. І сапраўды. Ты ж добра ведаеш, Ганна Рудольфаўна заўсёды гаварыла. Станем па абодва бакі дзвярэй. Гельфа! Гельфа! Wer hat geschrien? Was hat er gesagt? Так, один забиты, а другі ўцёк праз вакно. Чорт, зараз прывядзе цэлую роту. Трэба спяшацца. А дзе Вадзім? Глядзі, яго аўтамат. Значыць, нехта быў яшчэ і павёў Вадзім. А аўтамат гэтыя двое пакінулі сабе, я так разумею. Што рабіць? Дапамагчы цяпер мы яму не можам. Трэба адыходзіць. Дзіма, глядзі, у цябе кроў на правым рукаве. Ды не звяртай увагі. Ды як жа не звяртаць, табе баліць? Ай, знайшоў, пра што гаварыць. А як мы данясём Алёшу да шпіталю? Памру, але данясём. Вазьмі аўтамат Гняткова. Дзіма, ты можаш сцячы крыві. Мы павінны яго данесці. Ну што ж гэта Вадзім не падаў нам сігнал? Ну што ён так? Каб ведаць, што з ім. Сябры твайго бацьку данеслі да шпіталю. Ён вярнуўся дадому. Але кантузія засталася ў ім. І праз 10 гадоў зноў засыпала зямлёй. Ужо назаўсёды.
Бацька часта паўтараў: хацеў бы я ведаць, дакладна ведаць, што ж адбылося тое ноччу. Але з жывых сведкаў застаўся толькі Гняткоў. Вось так. Што гэта ў цябе ў руках? Пісьмы? Старыя, яшчэ даваенныя. Я паабяцаў Надзеі Емельяновне знайсці тых, хто пісаў іх Тане. Паабяцаў? Так, даведацца, дзе жывуць і кім сталі. А як гэта зрабіць, сам не ведаю. Зваротных адрасоў няма, і імён і прозвішч таксама няма. Так мала пісем? Ды што ты? Увесь стол завалены. Але гэтыя пакляліся нічога для Тані не шкадаваць. Усім на свеце ахвяраваць. Заканамерна і справядліва. Бывала, убачу яе, нямею. А што рабілася з хлапчукамі, уяўляеш? Даваенныя штэмпелі, інакшы шрыфт, всё інакш. А як ж ты будзеш шукаць? Трэба, я думаю, прачытаць пісьмы і па іх зместу. Табе хіба пісалі? А як жа тады? Ёсць жывыя сведкі. Дакладней, сведка. А яна зможа вызначыць? Зможа. Па стылю і, безумоўна, па почерках. Праз столькі гадоў? Ну, гэта ты... Зможа, зможа. Твой бацька гаварыў, Кацярыну Ільінічну не падманеш. Яна кожнага з нас па почерку ведае. У прамым і пераносным сэнсе. А хто гэта Кацярына Ільінічна? Іх класны кіраўнік. Недалёка тут жыве. Месяца паўтара назад выпадкова ў метро сустрэліся. Яна выходзіла з вагона, а я садзілася. Блізка жыве? Так. Тады я бягу да яе, зараз жа. Можна выконваць? Пачакай, сынок, пачакай. Разумееш, колер твару яе мне не спадабаўся. Хоць як і раней іранізавала, жартавала. Сябе. На гэта здольныя толькі разумныя людзі. Дурні ставяцца да сябе вельмі сур'ёзна. Памятаю, якая яна ў маладосці была. Тады ўжо ў характарах разбіралася. Сама вучням мянушкі прыдумвала. Нішто сабе. І заўсёды па-снайперску дакладна. Так прыклейвала, што ададраць нельга было. А як же яна тату называла? Сігнальшчыкам. А дядьку Андрэя? Гарністам. Сігнальшчык? Гарніст? Можна до вас, Катерина Ильинична? Ну, заходь і проходь. З чим до мене? Мой тата, Алексей Пероў, вучыўся у вас. І дядька Андрей Добровольский вучыўся, брат мамы. Ведаеш, як Алёша Пероў, гэта значит твой бацька, называў мяне. Як? Класным кіраўніком. Рабіў асобы націск на першым слове. Ну і яно станавілася ацэнкай. А цяпер кіраваць няма кім. Я чуў, вы самі прыдумвалі вучням мянушкі. Лічыла гэта разумным. Калі ўжо мянушкі непазбежныя, трэба іх трымаць пад кантролем, вырашыла я. А яшчэ спакайней прыдумаць самой. Ты згоден? Ага.
А скажите, калі ласка, а вось чаму вы майго тату празвалі сігнальшчыкам, а дядьку Андрэя гарністам? Не таму, што яны ігралі на горне ці на чым-небудзь іншым. Не, слыху ў іх не было. Як у мяне. Хочаш быць падобным на тату і дядьку? Адабраю. Дык вось, часам я хітравала. Прыдумаю вучню мянушку, якой трэба, так сказаць, адпавядаць. І назіраю, як ён хоча да яе дацягнуцца. Адкрываю табе некаторыя педагагічныя тайны. Але ім дацягвацца не трэба было. Яны поўнасцю адпавядалі сваім званням. У чым? Адпавядалі. Без патрэбы не сігналілі, а толькі калі трэба было папярэдзіць ці аб'явіць трывогу. Чалавек у бядзе, чалавек у небяспецы. І тут ужо яны не марудзілі. Разам аб'яўлялі? Не, паасобку. Яны наогул былі непадобныя, ці дакладней так выглядалі. Бацька быў па-мужчынску стрыманы, а ўжо Андрэй душа класа. Тата, значыць, не быў душой? Я таксама быў для тых, хто ўмеў прыглядвацца. Але Андрэй, от колькі яму давяралі таямніц, але сам у іх ён не лез. Не-не-не, ніколі. Далікатнейшы быў гарніст. Добры быў. Папросіць у яго шыкоўную куртку, каб прыгажуню Таню ў кіно запрасіць. А ён заадно і світер прапануе. Хоць сам быў закаханы. Папросіць у яго першы том графа Монте-Крыста, а ён абодва нясе. Безадмоўны быў хлопец. Не ўмеў гаварыць «не»? Не, ён не любіў гаварыць «не», але гэта не значыць, што не ўмеў. Памятаю аднаго свайго аднакласніка, ён бязлітасна, я не агаварылася, бязлітасна біў па шчоках і прыгаворваў: «Не, не, не». Біў? Мой дядька? Біў не дядька, біў адзін юнак, сумленны і смелы, другога, несумленнага і баязлівага. А каго? Ёсць прычыны, якія не дазваляюць мне раскрыць падрабязнасці гэтай гісторыі. Менавіта табе. Мне? Чаму? Дазволь мне адказаць на гэта пытанне. Дазваляеш? Дазваляю. А ты па якой справе да мяне прыйшоў? У мяне ёсць просьба. Але мама папярэдзіла, каб я адразу пра яе не гаварыў. А спачатку даведаўся пра ваша жыццё, пра здароўе. Пра здароўе? Тыдзень назад ушывала сукенку, але трэба яшчэ ўшыць. Зноў схуднела. Са здароўем, значыць, так сабе. Мяне чакае непрыемная аперацыя. Ці вярнуся з бальніцы, гэта невядома. Таму ты спяшайся. Адразу бярыся за справу. Аперацыя? Слухаю. Пачынай. Я быў у Танінай мамы, у Надзеі Емельяновны. Сам зайшоў, ці яна паклікала? У яе запаленне лёгкіх. Я ёй лекарства прынёс. Таксама сігнальшчык? Гарніст? Гэтыя мянушкі могуць стаць у вашай сям'і патомнымі. Яна не хоча лячыцца. Яе можна зразумець. Навошта пра сябе непакоіцца аб здароўі сваім? Сорамна, сорамна мне непакоіцца. Я Таню ў 4 разы перажыла. У 4. Сорамна панікаваць. Я вось і дачцэ сваёй пра аперацыю не напішу. Навошта яе акунаць у бальнічную атмасферу? А дзе яна? На далёкім усходзе. На далёкім, значыць, далёка. Надзея Емельяновна мне пісьмы дала. Вось яны. Прасіла даведацца, дзе аўтары гэтых пісем і чаму не заходзяць. Абяцалі дзеля Тані нічога не пашкадаваць, усім на свеце ахвяраваць. Глядзі ты, ай-яй-яй, літары ўсё тыя ж, тыя ж, ты разумееш? Тыя ж, якімі яны пісалі кантрольныя за партай і на дошцы крэйдай. А гэта почерк Володі Бугрова. Яго, не сумняваюся. А вось тут напісана СС. Гэта Саша Лепёшкін.
Саромеўся прозвішча паставіць, а? Адной літарай падпісаўся. Як вы по почерку, по одной літары праз столькі гадоў? А тут усяго 3 словы. Будь заўсёды шчаслівая. Не збылося пажаданне. А хто гэта напісаў? Твой дядька. А вось гэта пісьмо напісаў Дзіма Савельеў. Мастак, паэт, мовы вывучаў, па-нямецку гаварыў не горш, чым настаўніца Ганна Рудольфаўна. Хочаш, я табе карціну Дзімы Савельева пакажу? Хачу. Ага, зараз, одну хвилиночку. Вось яна. Вось. Невядомая з партфелем. Таню намаляваў. Паглядзі. У жыцці яна лепшая была, відаць. У жыцці была лепшая. Лепшымі, чым усе яны былі ў жыцці, наогул быць немагчыма. А паспелі толькі адно – выратаваць нашу зямлю. Кажуць, ідэальных людзей не бывае. А яны былі ідэальныя. Былі. А як гэтыя хлопчыкі танцавалі? Дзіма Савельеў, памятаю, абцасы дзяўчынкам прыбіваў, калі адрываліся ў час вальсу. І толькі адзін чалавек у класе называў яго за гэта бабскім лісліўцам. Толькі адзін. Хто, Катерина Ильинична? Той, якога твой дядька адлупцаваў. Ну, так і быць. Паколькі мяне чакае аперацыя з невядомым зыходам, я раскажу табе. Не хачу забіраць гэту тайну з сабой. Ты ўрэшце павінен ведаць. Тым больш, што гэты самы адзін у класе жыве з табой побач. Гняткоў. Трагічны парадокс заключаецца ў тым, што гэтыя трое і твой дядька Андрэй таксама жылі ў розных пад'ездах вашага дома. Усе загінулі, а ён сустракала яго на вуліцы. Кідаўся з рызыкай для жыцця цераз дарогу, зазіраў у вочы. Валік яго вучыўся ў мяне ў класе. Вось ужо 3 гады не кідаецца і не зазірае. Я ж на пенсіі. А за што дядька Андрэй адлупцаваў яго? За ўсё і за ўсіх. Не вынесла душа Андрэя. Гняткоў выкручваўся. Прабач, Андрэй, а той, памятаю, прыгаворваў: не, не, не. Бацька твой не шматслоўны быў, але тут вымаю: дай, Андрэй, і за мяне. Малайчына, тата. Але Гняткова ў той дзень не лупцаваць, а забіць трэба было. За што? За тое, што Таня загінула. Таня Ткачук? Твой бацька і Андрэй не ведалі пра Гнятковую ганьбу. Але як здагадаліся ў той дзень, я спачатку табе гаварыць не хацела, таму што ты жывеш па суседству з Гнятковым. Ну, жонку яго шкадавала, кажуць, мілая жанчына, ды і Валіка. А цяпер раскажу. Калі ён не літуе іх памяці, яго грэх літаваць. Ты згодны? Я слухаю. Адказвай. Быў бы ён маладзейшы, я б яму... Слухай. Першы раз фашысцкія самалёты прарваліся да горада праз месяц пасля пачатку вайны. Мае вучні, якія жылі ў вашым доме, склалі графік, каму і калі дзяжурыць на даху. Раздзялілі яго на квадраты. Дом жа вялікі. 4 пад'езды. Дык вось, у той дзень дзяжурыць выпала Гняткову. Але калі пачалася паветраная трывога, ён пабег у бомбасховішча. Тады на пакінуты пост стала Таня. Яна скінула з даху ўсе запальныя бомбы, 2 суседнія дамы згарэлі, а ваш быў выратаваны. Але ўзрыўная хваля ад фугаскі, што ўпала непадалёку, скінула Таню ўніз. Пра гэту гісторыю ў падрабязнасцях цяпер ведаюць толькі 2. Хто? Я і ты. Не хачу браць гэту тайну з сабой, калі ён не шануе іх памяці. Я яго ненавіжу. Ненавідзець неабходна. Інакш мы, гаворачы матэматычнай мовай, паставім знак роўнасці паміж дабратою і беспрынцыповасцю. Значыць, пра іх графік
Іншыя не ведалі? На даху дзяжурылі папераменна Таня і Гняткоў. І графік яны склалі ўдваіх. А вы нікому? Нікому. Гняткоў прыбег да мяне і прызнаўся. Рыдаў. Тады яшчэ быў чалавекам. Я сказала, пазбыцца страшнай віны перад Таняй можаш толькі ў баі. Толькі там. І ён падаў заяву ў ваенкамат. Не сам, значыць. Я яму падказала. І пайшоў разам з усімі маімі хлопчыкамі. Гняткоў выхваляўся. Маўляў, у тую ноч, калі тату кантузіла, ён праявіў гераізм, а бацька гаварыў маме. Хацеў бы я дакладна ведаць, што здарылася ў тую ноч. Ён гэта і мне гаварыў. Не веру я, што Гняткоў у тую ноч быў героем. Але сведкаў няма. Няма, загінулі сведкі. Перадай Надзеі Емельяновне у падарунак карціну. Аднаго з тых, хто загінуў. Невядомая з партфелем. Работа Дзімы Савельева. На зваротным баку напісана «Тацяна, мілая Тацяна». Дзіма і сам вершы пісаў. Але тут звярнуўся да вялікага паэта. Ты, Петя, будь сігнальшчыкам і гарністам. У адной, так сказаць, асобе. На ўсю сілу сігналь, як толькі патрэбуе жыццё. Можна выконваць? Выконвай. Паболей бы на свеце было сігнальшчыкаў і гарністаў. І менш маўчуноў, якія не сігналяць ні пры якіх абставінах. Что это у тебя в руках? Письма? Старыя. Яшчэ даваенныя. Я паабяцаў Надзеі Емельяновне знайсці тых, хто пісаў іх Тане. Пообяцал? Так, даведацца, дзе жывуць і кім сталі. А як гэта зрабіць? Сам не ведаю. Зваротных адрасоў няма, і імён і прозвішч таксама няма. Так мало писем? Ды што ты? Увесь стол завалены. Але гэтыя пакляліся нічога для Тані не шкадаваць. Усім на свеце ахвяраваць. Закономерно и справедливо. Бывало, убачу яе, не имею. А что рабілася з хлапчукамі, уяўляеш? Даваенныя штэмпелі. Інакшы шрифт. Все інакш. А як ж ты будешь шукаць? Трэба, я думаю, прачытаць пісьмы і па іх зместу. Табе хіба пісалі? А як жа тады? Ёсць жывыя сведкі. Дакладней, сведка. А яна зможа вызначыць? Зможа. Па стылю і, безумоўна, па почерках. Праз столькі гадоў? Ну, гэта ты... Зможа. Твой бацька гаварыў, Кацярыну Ільінічну не падманеш. Яна кожнага з нас па почерку ведае. У прамым і пераносным сэнсе. А хто гэта Кацярына Ільінічна? Іх класны кіраўнік. Недалёка тут жыве. Месяца паўтара назад выпадкова ў метро сустрэліся.
Яна выходзіла з вагона, а я садзілася. Блізка жыве. Так. Тады я бегу да яе. Зараз жа. Можна выконваць. Пачакай, сынок, пачакай. Разумееш, колер твару яе мне не спадабаўся. Хоць як і раней іранізавала, жартавала. З сябе. На гэта здольныя толькі разумныя людзі. Дурні ставяцца да сябе вельмі сур'ёзна. Памятаю, якая яна ў маладосці была. Тады ўжо ў характарах разбіралася. Сама вучням мянушкі прыдумвала. Нішто сабе. І заўсёды па-снайперску дакладна. Так прыклейвала, што ададраць нельга было. А як же яна тату называла? Сігнальшчыкам. А дядьку Андрэя? Гарністам. Сігнальшчык? Гарніст? Можна до вас, Катерина Ильинична? Ну, заходь і праходь. З чим до мене? Мой тата, Алексей Пероў, вучыўся ў вас. І дядька Андрей Добровольскі вучыўся, брат мамы. Ведаеш, як Алёша Пероў, гэта значыць твой бацька, называў мяне Як? класным кіраўніком. Рабіў асобы націск на першым слове. Ну і яно станавілася ацэнкай. А цяпер кіраваць няма кім. Я чуў, вы самі прыдумвалі вучням мянушкі. Лічыла гэта разумным. Калі ўжо мянушкі непазбежныя, трэба іх трымаць пад кантролем, вырашыла я. А яшчэ спакайней прыдумаць самой. Ты згодзін? Ага. А скажыце, калі ласка, а вось чаму вы майго тату празвалі сігнальшчыкам, а дядьку Андрэя гарністам? Не таму, што яны ігралі на горне ці на чым-небудзь іншым. Не, слыху ў іх не было. Як у мяне. Хочаш быць падобным на тату і дядьку? Адабраю. Дык вось, часам я хітравала. Прыдумаю вучню мянушку, якой трэба, так сказаць, адпавядаць. І назіраю, як ён хоча да яе дацягнуцца. Адкрываю табе некаторыя педагагічныя тайны. Але ім дацягвацца не трэба было. Яны поўнасцю адпавядалі сваім званням. У чым адпавядалі? Без патрэбы не сігналілі, а толькі калі трэба было папярэдзіць ці аб'явіць трывогу. Чалавек у бядзе, чалавек у небяспецы. І тут ужо яны не марудзілі. Разам аб'яўлялі? Не, паасобку. Яны наогул былі непадобныя, ці дакладней так выглядалі. Бацька быў па-мужчынску стрыманы, а ўжо Андрэй душа класа. Тата, значыць, не быў душой? Не, таксама быў для тых, хто ўмеў прыглядвацца. Але Андрэй, от колькі яму давяралі таямніц, але сам у іх ён не лез. Не, ніколі. Далікатнейшы быў гарніст. Добры быў. Папросяць у яго шыкоўную куртку, каб прыгажуню Таню ў кіно запрасіць. А ён заадно і світер прапануе. Хоць сам быў закаханы. Папросяць у яго першы том графа Монте-Крыста, а ён абодва нясе. Безадмоўны быў хлопец. Не ўмеў гаварыць «не»? Не, ён не любіў гаварыць «не», але гэта не значыць, што не ўмеў. Памятаю аднаго свайго аднакласніка, ён бязлітасна, я не агаварылася, бязлітасна біў па шчоках і прыгаворваў «не». Біў? Мой дядька? Біў не дядька, біў адзін юнак, сумленны і смелы, другога, несумленнага і баязлівага. А каго? Ёсць прычыны, якія не дазваляюць мне раскрыць падрабязнасці гэтай гісторыі.
Менавіта табе. Мне? Чаму? Дазволь не адказаць на гэта пытанне. Дазваляеш? Дазваляю. А ты па якой справе да мяне прыйшоў? У мяне ёсць просьба. Але мама папярэдзіла, каб я адразу пра яе не гаварыў. А спачатку даведаўся пра ваша жыццё, пра здароўе. Даведаўся. Пра здароўе? Тыдзень назад ушывала сукенку, але трэба яшчэ ўшыць. Зноў схуднела. Са здароўем, значыць, так сабе. Мяне чакае непрыемныя аперацыі. Ці вярнуся з бальніцы, гэта невядома. Таму ты спяшайся. Адразу бярыся за справу. Аперацыя? Слухаю. Пачынай. Я быў у Танінай мамы, у Надзеі Мільяновны. Сам зайшоў, ці яна паклікала? У яе запаленне лёгкіх. Я ёй лекарства прынёс. Таксама сігнальшчык, гарніст. Гэтыя мянушкі могуць стаць у вашай сям'і патомнымі. Яна не хоча лячыцца. Яе можна зразумець. Навошта пра сябе непакоіцца аб здароўі сваім? Сорамна мне непакоіцца. Я Таню ў 4 разы перажыла. У 4. Сорамна панікаваць. Я вось і дачцэ сваёй пра аперацыю не напішу. Навошта яе акунаць у бальнічную атмасферу? А дзе яна? На далёкім усходзе. На далёкім, значыць, далёка. Надзея Мільяновна мне пісьмы дала. Вось яны. Прасіла даведацца, дзе аўтары гэтых пісем і чаму не заходзяць. Абяцалі дзеля Тані нічога не пашкадаваць, усім на свеце ахвяраваць. Глядзі ты, ай-яй-яй. Літары ўсё тыя ж, тыя ж, ты разумееш? Тыя ж, якімі яны пісалі кантрольныя за партай. І на дошцы крэйдай. А гэта почерк Володі Бугрова. Яго, не сумняваюся. А вось тут написано СС. Гэта Саша Лепёшкін. Саромеўся прозвішча паставіць, а? Адной літарай падпісаўся. Як вы па почерку, па адной літары праз столькі гадоў? А тут усяго 3 словы. Будзь заўсёды шчаслівая. Не збылося пажаданне. А хто гэта напісаў? Твой дядька. А вось гэта пісьмо напісаў Дзіма Савельеў. Мастак, паэт, мовы вывучаў, па-нямецку гаварыў не горш, чым настаўніца Ганна Рудольфаўна. Хочаш, я табе карціну Дзімы Савельева пакажу? Хачу. Ага, зараз, одну хвіліночку. Вось яна. Вось. Невядомая з партфелем. Таню намаляваў. Паглядзі. У жыцці яна лепшая была, відаць. У жыцці была лепшая. Лепшымі, чым усе яны былі ў жыцці, наогул быць немагчыма. А паспелі толькі адно – выратаваць нашу зямлю. Кажуць, ідэальных людзей не бывае. А яны былі ідэальныя. Былі. А як гэтыя хлопчыкі танцавалі? Дзіма Савельеў, памятаю, абцасы дзяўчынкам прыбіваў, калі адрываліся ў час вальсу. І толькі адзін чалавек у класе называў яго за гэта бабскім лісліўцам. Толькі адзін. Хто, Кацярына Ільінічна? Той, якога твой дзядзька адлупцаваў. Так і быць. Паколькі мяне чакае аперацыя з невядомым зыходам, я раскажу табе. Не хачу забіраць гэту тайну з сабой. Ты ўрэшце павінен ведаць. Тым больш, што гэты самы адзін у класе жыве з табой побач. Гняткоў. Трагічны парадокс заключаецца ў тым, што гэтыя 3 і твой дзядзька Андрэй таксама жылі ў розных пад'ездах вашага дома. Усе загінулі, а ён сустракала яго на вуліцы. Кідаўся з рызыкай для жыцця цераз дарогу, зазіраў у вочы. Валік яго вучыўся ў мяне ў класе. Вось ужо 3 гады не кідаецца і не зазірае. Я ж на пенсіі. А за што дзядзька Андрэй адлупцаваў яго? За ўсё.
І за ўсіх. Не вынесла душа Андрэя. Гняткоў выкручваўся. Прабач, Андрэй, а той, памятаю, прыгаворваў: не, не, не. Бацька твой не шматслоўны быў, але тут вымаю: дай, Андрэй, і за мяне. Малайчына, тата. Але Гняткова ў той дзень не лупцаваць, а забіць трэба было. За што? За тое, што Таня загінула. Таня Ткачук? Твой бацька і Андрэй не ведалі пра Гнятковую ганьбу. Але як здагадаліся ў той дзень, я спачатку табе гаварыць не хацела, таму што ты жывеш па суседству з Гнятковым. Ну, жонку яго шкадавала, кажуць мілыя жанчыны. Ды і Валіка. А цяпер раскажу. Калі ён не літуе іх памяці, яго грэх літаваць. Ты згодны? Я слухаю. Адказвай. Быў бы ён маладзейшы, я б яму... Слухай. Першы раз фашысцкія самалёты прарваліся да горада праз месяц пасля пачатку вайны. Мае вучні, якія жылі ў вашым доме, склалі графік, каму і калі дзяжурыць на даху. Раздзялілі яго на квадраты. Дом жа вялікі. 4 пад'езды. Дык вось, у той дзень дзяжурыць выпала Гняткову. Але калі пачалася паветраная трывога, ён пабег у бомбасховішча. Тады на пакінуты пост стала Таня. Яна скінула з даху ўсе запальныя бомбы, 2 суседнія дамы згарэлі, а ваш быў выратаваны. Але ўзрыўная хваля ад фугаскі, што ўпала непадалёку, скінула Таню ўніз. Пра гэту гісторыю ў падрабязнасцях цяпер ведаюць толькі 2. Хто? Я і ты. Не хачу браць гэту тайну з сабой, калі ён не шануе іх памяці. Я яго ненавіжу. Ненавідзець неабходна. Інакш мы, гаворачы матэматычнай мовай, паставім знак роўнасці паміж дабратою і беспрынцыповасцю. Значыць, пра іх графік іншыя не ведалі? На даху дзяжурылі папераменна Таня і Гняткоў. І графік яны склалі ўдваіх. А вы нікому? Нікому. Гняткоў прыбег да мяне і прызнаўся. Рыдаў. Тады яшчэ быў чалавекам. Я сказала: пазбыцца страшнай віны перад Таняй можаш толькі ў баі. Толькі там. І ён падаў заяву ў ваенкамат. Не сам, значыць. Я яму падказала. І пайшоў разам з усімі маімі хлопчыкамі. Гняткоў выхваляўся. Маўляў, у тую ноч, калі тату кантузіла, ён праявіў гераізм, а бацька гаварыў маме: хацеў бы я дакладна ведаць, што здарылася ў тую ноч. Ён гэта і мне гаварыў. Не веру я, што Гняткоў у тую ноч быў героем. Але сведкаў няма. Няма, загінулі сведкі. Перадай Надзеі Емельяновне у падарунак карціну аднаго з тых, хто загінуў. Невядомая з партфелем. Работа Дзімы Савельева. На зваротным баку напісана: «Тацяна, мілая Тацяна». Дзіма і сам вершы пісаў. Але тут звярнуўся да вялікага паэта. Ты, Петя, будь сігнальшчыкам і гарністам у адной, так сказаць, асобе. На ўсю сілу сігналь, як толькі патрэбуе жыццё. Можна выконваць? Выконвай. Паболей бы на свеце было сігнальшчыкаў і гарністаў. І менш маўчуноў, якія не сігналяць ні пры якіх абставінах.
Остываешь после матчу? Гнятков? Что я? Самовар ці чайник? Вядома, чайник. Калі ходишь по поле с театральным биноклем. Я суддя. Ой. А ты хто? Насильщик, дастаўшчык на дом. Зноў штосьці камусьці цягнеш. Бюро паслуг. Добрых. Ты пропустил одно слово. Вельми важное. Дарэчы, я высветліў. Таня Ткачук загинула на войне, Гнятков. Запомни, на войне. Што ты? Тата гаворыць, навошта перабольшваць? Табе татачка так гаворыць. Перабольшваць. Угу. Яе подзвіг, значыць, хоча зняважыць. Які подзвіг? Звычайны няшчасны выпадак. Ён жа лепш за цябе ведае. Ён хлусіць. Яму выгадна так тлумачыць. Выгадна. Чаму гэта цікава ведаць? Таму што ў тую ноч ён здрадзіў нашаму дому, а яна выратавала. Сам ты хлусіш. Не было гэтага. Не было? Не было. Ён збаяўся. Уцёк у бамбасховішча. Хоць была яго чарга дзяжурыць на даху. Не верыш? Табе верыць? Тады спытай. У каго? Гэта не важна. Спытаю таго, не ведаю у каго. Я ведаю, у каго. У тваёй былой настаўніцы Кацярыны Ільінічны. Ёй, ты верыш? Я свайму бацьку веру. Які збег з пастай і адкрыў фронт ворагу. Які фронт? На даху нашага дома. Запомні, калі б не Таня, твой бацька задыхнуўся б у бамбасховішчы, куды ён уцёк. А на месцы нашага дома таксама быў бы сквер. Ну гэта ты зразумеў? Яна звалілася, просто звалілася. Дождж быў, яна і звалілася. Ну яшчэ раз паўтары. Ды ўсе ведаюць, яна звалілася. Давно я хацеў надаваць табе. Можна выконваць? Што? Абараняйся, Гнятков. Вось табе за бацьку баязліўца. Вось табе за тебе самога. Паспрабуй толькі яшчэ раз скажы пра Таню хоць адзін раз. Даруй, да я не веду, я ж не думаў. Мне бацька так рассказывал, ну даруй. Не. Ты, Валик, повинен больше строго судить. Кого судить? Никого, а что? Футбольный матч. Ты вучыся ў сапраўдных суддзёў. Трэба без усялякага патурання, сынок. І цябе гэтак жа без патурання. Пра што ты? Не пра што, а пра каго. Ну-ну. І пра каго ж? Пра таго, хто збег у бамбасховішча. Што? За каго загінула Таня Ткачук. Хто? Хто табе сказаў? У якое гэта мае значэнне? Мае. Адкуль гэта ты? Не скажу. Это не павінен задаваць я. Так. Ты ж у нас суддзя. Але на одно пытанне ўсё ж таки адкажы бацьку. Хто табе сказаў? Хто? Катерина Ильинична, вось хто. Катерина Ильинична. Яна. Бачу. Вось ну што. Гэта праўда. Это правда, недарэмна мне Петька Перо за цябе надаваў плявух. Ух ты, он правильно зрабіў, Петька. Яна. І яму сказала: да я не полез на дах, тому что ішоў дождь. Дождь? Зразумей ты, слізка было. І з маёй тагачаснай блізарукасцю, запомні, калі б я зваліўся з даху ў тую ноч, ты б наогул не нарадзіўся. Цябе б не было. Не было. І ты не лічыш гэта змякчаючай віну акалічнасцю. Не лічу. Сын, ты наносишь батьку удар у самое сердце. Ты зноў збуджаны?
Зноў гаварыў з Валікам Гнятковым. Так. Бачу, гутарка не працякала ў дружалюбнай атмасферы. А чаго мне з ім дружыць? Ну, я на гэтым не настойваю. А што гэта ў цябе? Што гэта ў цябе за карціна? Невядомая, з партфелем. Дзіма Савельеў яшчэ да вайны намаляваў. Пакажы, пакажы. Вось. Гэта ж Таня. Таня Ткачук. Хочаш ведаць пра яе смерць? Пра яе гібель? Пра гэта ўвесь дом ведае. Але не зусім дакладна. Не разумею цябе. Разумееш, дзяжурыць у тую ноч павінен быў Вадзім Гняткоў, але ён збаяўся. Адкуль табе вядома? Кацярына Ленічна не захацела несці гэтую тайну з сабой у бальніцу. Гняткоў здрэйфіў у тую ноч. А ці не збаяўся ён і ў другую ноч, пра якую так часта думаў бацька? Зрэшты, гэта даказаць ужо немагчыма. І не трэба даказваць. Чаму? Цяпер я не разумею цябе. Таму што прайшлі гады, сям'я Гнятковых жыве пад намі на другім паверсе, жонка яго ні ў чым не вінаватая, Валік не вінаваты, а ганьба падзеі на іх, я супраць нападак на сям'ю. Пры гэтым пакутуюць невінаватыя. Кацярына Ільінічна шкадавала Гнятковых, але не вытрымала. А пра Таніну маму трэба падумаць. Яна нічога не ведае. Навошта вярэдзіць яе рану? Не ведае, што забойца дачкі знаходзіцца побач? Ён не забойца. Ён баязлівец. І як бы гэта сказаць, прычына няшчасця. Прычына, а не забойца. Здраднікам не даруюць. Згодна. Але... Нина Васильевна, вы дома? Так, я дома. Дозвольте до вас, коли ласка. Калі ласка. Гэта выратаванне. Я думаў, не дацягнусь. Дзікі спазм. Дзікі спазм. Сэрца спынілася. Не супакойцеся. Нина Васильевна, я вельмі спадзяюся, што вы зробіце укол. Хацеў выклікаць хуткую дапамогу, але ўспомніў, што прямо над намі бюро добрых паслуг. Так. Гэта здарылася раптоўна? Валік вярнуўся з двара збіты. Да цябе, Петя, я не маю ніякіх прэтэнзій. Але калі родны сын патрабуе апраўдання... Значыць, я тое зразумеў. Зразумейце, Ніна Васильевна, мяне. Калі родны сын патрабуе апраўдання ў тлумачэнню, сэрца бацькі не вытрымлівае. Дзікі спазм. Такога яшчэ не было. Я спадзяюся, я вельмі спадзяюся, што вы, як урач, спачуваеце мне. Так, безумоўна, як урач, так. Прыйдзецца зрабіць вам укол. Кладзіцеся на тахту. Петя, выйдзі на кухню. Кладзіцеся на тахту. Я зраблю вам укол. Дзіма Савельеў, як жа я сама не здагадалася. Паэт і мастак. Так, Таня расказвала пра яго. Нізкі паклон яго памяці. Ён адчуў, улавіў галоўнае ў маёй дачцэ дабрату і адчайнасць. Там яшчэ і вершы ёсць на адваротным баку. Вось паглядзіце. Тацяна, мілая Тацяна, гэта Пушкін. Дзіма Савельеў і сам
пісаў вершы, але паколькі Пушкін усё ж лепш. Разумею, разумею. Я звала дачку декабрысткай і баялася тых яе якасцей, якімі ўсе захапляліся. Доброта часам робіць чалавека безабаронным, а адчайнасць безразважным. Я ж баялася і таго, і другога, але не зберагла яе. Мне б самою тую ноч падняцца на дах. Яна вас не пусціла б. Маці не павінны перажываць сваіх дзяцей. Але ж дзеці незнарок. Я ж іх не папракаю. Я іх шкадую. Давай, Петя, пра іншае. Давайте. Ось цяпер мне зразумела, што С – гэта Саша Ляпёшкін. Таня рассказывала пра яго. З малышамі нянчыцца, рукі і шчокі ім грэе, ад марозу ратуе. Ад фашыстаў, значыць, выратаваў. Выратаваў. А Володя Бугроў? Таня была ад яго ў захапленні. Будучы акадэмік. Будучы. Калі б тое, што абяцае нам гэта слова, заўсёды збывалася. А я іх у госці чакала, і як дакарала. Абяцалі жыццём ахвяраваць, а адрас забылі. Даруйце мне, хлапчукі, даруйце. А ты будзеш да мяне заходзіць? Абавязкова. Кожны дзень. Дзякуй. Я тады пажыву яшчэ. А пра што вы задумаліся, Надзея Емельяновна? Я часто ўспамінаю нашых хлапчукоў. І вось што думаю. Пра тых, якія працавалі на заводах, у розных установах. Золатам на гранітных і мармуровых дошках напісана: тут працавалі вечная слава. Ніхто не забыты і нішто не забыта. А хлапчукі нашага дома нідзе яшчэ не працавалі. Не паспелі яны, і пра іх не напісана. Можа, дзе-небудзь на палях, на дарогах, а там, дзе жылі, няма нічога. У школе напісалі б, ды яе знеслі, старая была. Знеслі. Што ж рабіць? Не ведаю. Але ж яны не вінаватыя, што яшчэ не працавалі. Яны многа чаго не паспелі. Паспелі толькі адно – выратаваць нашу зямлю, гаворыць Кацярына Ільінічна. Надзея Емельяновна, паслухайце, а калі зрабіць дошку, няхай сабе драўляную ці яшчэ з чаго-небудзь, і устанавіць яе на нашым доме. Калі зрабіць так, а? Як ты гаворыш? Ну, калі дошку устанавіць і яшчэ летапіс напісаць. Героі, якія жылі ў нашым доме. Так робіць дзе-небудзь? Я не ведаю, але ж і на заводах, і ва ўстановах раней мармуровых дошак не было, а цяпер ёсць. Усё з чаго-небудзь пачынаецца, і дрэннае, і добрае. Яшчэ Барыс Лунько загінуў. Ён у іншым класе вучыўся. Вунь яблыня ў двары. Бачыш? Бачу. Гэта ён пасадзіў. Запомні. Вы падумайце. Маці будуць кожны дзень бачыць, што іх сыны не забыты. І бацькі будуць бачыць. І браты, і сёстры. І я буду бачыць.
яшчэ можа спатрэбіцца ў бальніцы? Кнігі. Ой, з гэтай бальніцы не заўсёды вяртаюцца. Значыць, трэба развітацца. Вот, з фотаздымкамі маіх дарагіх выхаванцаў. Амаль ніводнага з гэтых хлапчукоў ужо няма. І Тані няма. Соромна пра сябе непакоіцца. 4 разы іх перажыла. Ой, соромна. О, напэўна, Петя. Валік? Я... Ну, заходь. А што здарылася? А у вас? Што здарылася? У якім сэнсе? Вельмі вы схуднелі. Палавіна засталася. Лепшая палавіна, так? Ну, заходь. Худзець карысна. І модна. Запомні. Ну, чаго завітаў? Хачу ведаць... Што? Праўду. Высакародная мэта. Кажуць, што Таня Ткачук з-за майго бацькі загінула. Хто кажа? У двары. У тую ноч быў дождж. Нават лівень. І дзяжурыць на даху. Бацька дрэнна бачыў. Ну, я чула ад яго пра гэта, так. Зараз ён ходзіць у акулярах. І тады хадзіў? Не памятаю. Пра Володю Бугрова памятаю. Насіў акуляры. А пра твайго бацьку? Не. Але скардзіўся на блізарукасць. Правильно, скардзіўся. Рэцэпт знайшоў на акуляры. Стары рэцэпт. Да вайны быў выпісаны. Там напісана -1. Мне сказалі, што такія акуляры пастаянна не носяць. Напэўна, чытаў іх. Я цяпер не памятаю. А бацька мог дзяжурыць на даху? Ну, я ж сказала, што лівень быў. Значыць, ён не вельмі вінават. Не зусім? Я ўсё сказала. Вось, бяры. Я думаю, падыдзе. Гладкая, трывалая. Уся ў прожылках, быццам жывая. Памяць пра бацьку. Пра тату? Ён месца сабе не знаходзіў. У ім сядзела кантузія. Всё скардзіўся, карысці ад мяне ніякай. Ну, я і загружала яго рознымі заданнямі, якія былі яму пад сілу. А дошка тут пры чым? Аднойчы папрасіла выстругаць яе. Сама не ведаю, навошта. Цяпер-то вядома, навошта. Калі б бацька даведаўся пра тваю ідэю, сынок, ён быў бы рады. Нават ганарыўся б табой. Не прапала яго работа. Спатрэбілася. Малайчына, тата. На ёй будуць імёны Тых, хто паспеў у жыцці зрабіць толькі адно – выратаваць нашу зямлю. Так Кацярына Ілінічна гаворыць. І імя таты на ёй напішу. Можна, мама? Яго ж таксама вайна забіла. вайна. Хто там? Заходьте. Добрый день, Екатерина Ильинична. Вось пришел наведать вас у больницы. Осмелился.
И подяковать хочу. Вось, коли ласка, кветки. И тут тое сёе у сумцы. Я гэтага не возьму, даремна турбаваўся. Многие не ценяць добра. А я вось пришел сказать вам дякуй. Дякуй. Неудзячнасць даволі распаўсюджаная якасць, самая горшая. А я думала, баязлівасць. Але ж ёсць на свеце і хорошыя, добрыя якасці. Сярод іх таксама можна адшукаць што-небудзь даволі распаўсюджанае. Пачуццё абавязку, напрыклад. Вось. Якраз гэта пачуццё і прывяло мяне сюды. Пачуццё абавязку. Я не мог не наведаць. Я просто узрушаны вашай размовай з Валікам, а людзі так рэдка памагаюць адно аднаму. Падрываць давер да чалавецтва заўсёды было тваім любімым заняткам. Ну, калі так, вы мне вернули гэты давер, Катерина Ильинична. Што значыць для бацькі павага сына? Дякую вам. За няшчырасць, за падман не дзякую. Я даўно загладзіў віну, таму ваш падман можна лічыць святым. Ён быў вымушаны. А от праўду святую я табе скажу. Твой сын змяніўся да лепшага. У яго з'явілася цудоўная якасць адчуваць сорам. От таму ён і прыйшоў да мяне. Але пайсці ад вас ён мог або пагарджаючы бацькам, або зноў да нейкай ступені паважаючы. Асабіста я, Гняткоў, пайду адсюль дадому, або на той свет, не паважаючы цябе. Навошта вы так? Навошта? Я ж тады прыбег да вас, прызнаўся. І каб пазбыцца віны, нягледзячы на сваю блізарукасць. Ты ўжо тады быў даволі дальназоркі, з пазіцыі сваіх інтарэсаў. Выйшаўшы з акружэння, уладкаваўся недзе ў тыле. У тыле, між іншым, таксама кавалася перамога. Гэта так, але табе, персанальна табе, лепш было б каваць яе на перадавой. От я ўзяла гэты фотаздымак з сабой. Зірні на яго. Я гляджу. Не, больш пільна паглядзі. Вось яны, дарагія мае хлапчукі. Разумею. Вы мяне з ліку дарагіх выключаеце? Выключаю. Ну што ж, все роўна я удзячны вам, як бацька. Возьмите, калі ласка, гэтыя кветкі і гасцінцы, калі ласка. Не забошта. Перад такой аперацыяй, якая мяне чакае, трэба дарабіць усё, што яшчэ не дароблена, і дагаварыць усё, што яшчэ не дагаворана. Даўно я хацела спытаць у цябе, Вадзім. Пра што? Ты часта гаворыш, я загладзіў віну. І яшчэ любіш паўтараць, што ў самы цяжкі дзень там, у акружэнні, вас было 4. Так, 4. А вось Алёша Пяроў успамінаў, што калі яго данеслі да палявога шпіталя, і ён апрытомніў, побач стаялі Дзіма Савельеў і Саша Ляпёшкін. У Дзімы была забінтавана рука і гімнасцёрка ў крыві. Іх было 3, а дзе ж быў ты? Ты там же, я адышоўся ненадоўга. Алёша быў у паўзабыцці. Ён тады нічога не мог сказаць, а тым больш высветліць. Але што над ім схіліліся толькі Дзіма і Саша, гэта ён цвёрда запомніў. Ці не збег ты ў другі раз? Ці не пакінуў там які-небудзь пост, як пакінуў яго на даху? Даруйце, Катерина Ильинична, я не знаходжу слов. І не шукай іх. Алёша выказаў свае падазрэнні толькі мне. Ні Дзіму, ні Сашу Ляпёшкіна ён ніколі больш не бачыў. І ніхто
ніхто іх не ўбачыць на гэтай зямлі. Так што сведкаў няма. А сумленне, маё сумленне. Гэтага сведкі ніколі ў жыцці і не было. Все роўна. Усё роўна. Я вам удзячны. Удзячны, Катерина Ильинична. За Валька. За сына. Я пайшоў. Гняткоў, забяры кветкі і сумку. Ад такіх, як ты, падарункаў не прымаю. Я думала, ты, сынок, фарбой напишешь, а ты, бачу, пишешь их имёны солнцем. Так больш надзейна. Правильно. Выпаленные с допомогой повеличального шкла, словы не поблякнуть, не потемнеют с годами. И наол здорово, надпись зроблены солнцем. Про гэта я не падумаў. Але здорава. А чаму хлопчыкі назіраюць на адлегласці? Я попросил, каб не перашкаджалі, а то замучили своими пытаннями. Ну, я сказал, хочете быть сигнальщиками и гарнистами? Давайте, сигнальте. Калі убачыце, што гэта патрэбна, давайте и летопись ствараць разом. Быццам усё зразумела. Дык не ж. А ў якім пад'ездзе жыў Уладзімір Бугроў, а на якім паверсе Саша Лепёшкін. І кожны хоча, каб гэта было ў яго пад'ездзе і на яго паверсе. Я цярпеў. Скажи, а Валік Гняткоў? Усё ж яго свісток адступіў перад гукамі майго горна. Ці не занадта прыгожая фраза? Гэта не фраза, а факт. Але дзе ж ўсё-ткі Валік? Адзінюткі тырчыць каля пад'езда. Пакідаць чалавека в адзіноце нельга. Сігнальшчык і гарніст павінен быць добрым. Это ты ўлічы. Не буду табе перашкаджаць. Улічу. Калі здалёк паглядзець. Тут жылі, прама са школы пайшлі на вайну. Добра відаць. Петя, ты, я ведаю, забараніў падыходзіць. Табе можна. А Нина Васильевна сказала, подойди, не бойся. Ну ты і не бойся. Баязлівасць, ведаеш, да чаго прыводзіць? Я ведаю. У мяне да цябе просьба. Якая? Знаешь, там у чырвоным кутку спісак пачалі складаць сігнальшчыкаў і гарністаў. Мяне не ўключаюць. Кажуць, Петя выкрасліць. Я не выкраслю. Постой тут. Подзяжур каля дошки. Только не надумай покинуть пост. Не покину. Будь спокойны. Уваходь, Петя! А як вы здогадаліся, што гэта я? Настаўніцкая прывычка. Пазнаваць па почерку і нават па стуку. Зразумела. А што гэта ў цябе загорнута? Падарунак. Ад цябе прымаю. Тым больш, што самы час падносіць. А што здарылася? От няёмка радавацца ў бальніцы, але ўяві, высветлілася, што аперацыя мне не патрэбна. Не можа быць. Ой, здорово. Можа. І што значыць самаўнушэнне? Варта было прафесару зрабіць гэта адкрыццё, як я пачала папраўляцца, паўнець. Прыкметна. І колер твару змяніўся. Я адразу ўбачыў. Прыбавіла 1,5 кілаграма. Ух ты.
Я ведала, што надумлівасць точыць, збівае з панталыку. Але от весь жах самаедства стаў мне зразумелы толькі зараз. Вось сказалі, абыдземся без аперацыі, я расквітнела. Зноў набыла паважнасць, іранізую над сабой. Мама гаворыць, што на гэта здольны толькі разумныя людзі. У дадзеным выпадку яна памыляецца. Ну што вы? Не, просто я бы што кажу ад радасці. Добра, што дачку раней часу напалохаць не паспелі. Добра. А што гэта за вялізны падарунак ты мне прынёс? І што загарнуў яго? Я цікаўная. Мамін медыцынскі халат. І як жа цябе прапусцілі? Зрэшты, на бальнічных скрыжаваннях белы колер дзейнічае, напэўна, як зялёны на вулічных. Ну, пакажы. Вось. Тут жылі, прама са школы пайшлі на вайну і па-геройску загінулі Владимир Бугроў, Андрей Добровольскі, Борис Лунько, Александр Ляпёшкін, Алексей Пероў, Дмитрий Савельев, Таня Ткачук. Вечная памяць героям. Гэта трэба было зрабіць даўно. Як добра, што я дажыла. А цяпер кожны дзень буду прыходзіць да вас. А можа, і ў іншых дамах так зробіць. І туды буду хадзіць. Дзякуй, Петя. Няхай пра тых, якія паспелі ў жыцці ўсяго толькі адно выратаваць нашу зямлю. Няхай пра іх будзе напісана. Пра кожнага, паіменна, на дошках і ў летапісах. От калі школ ужо няма, то у дамах, дзе яны жылі. А калі дамоў няма, то ў бібліятэках, куды па кніжкі бегалі. Але каб ніводнае імя не засталося невядомым. Ніводнае. А калі вы выпісваецеся? Так, дні праз 3. Хвароба фактычна адступіла. Значыць, будзем разам прыносіць ім кветкі. Ты згодны? Вядома. Будзем прыходзіць разам, Кацярына Ільінічна. Молодой человек, что это у тебя? Падарунак. А чаму ж назад несеш? Зрэшты, не ў гэтым справа. Скажи, ты родня Кацярыне Ільінічне? Родня. А чаму іншыя сваякі не наведваюць? Іншых няма. Гэта абсолютно так? Абсолютно. Ну, калі так, скажи, ты тайны умеешь берагчы? Умею. Дык вось. Аперацыю рабіць не будзем, не мае сэнсу. У якім сэнсе? Тэрміны упушчаны. Позна ўжо. Не можа быць. Можа. На жаль, можа.
Ну вось так. З сённяшняга дня тут будзе мемарыяльная дошка. А кветкі мы з Надзеяй Емельяновнай паставім у гэтым месцы. Тут жылі, прама са школы пайшлі на вайну і па-геройску загінулі Владимир Бугров, Андрей Добровольский, Александр Ляпёшкин, Борис Лунько, Алексей Перов, Дмитрий Савельев, Таня Ткачук. Вечная память героям. Екатерине Ильиничне, у якой яны вучыліся. Ненавижу войну. «15 гадоў прайшло з дня перамогі.